Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А ведаеце, у мяне сёння нешта нічога не атрымліваецца. Ой, напэўна, дзень такі. З усімі час ад часу здараецца, правильно? Ой, таму лепш мне сёння нічога не рабіць, правильно? Добрый зорный вечер, девчонки и хлопчики. Космичное привитание, Яночка. Привитание, Элина. А я прилетела не с пустыми руками. Ой, а что ты принесла? Присмаки со своей планеты. Давно збиралась усіх почастовать, и вось нарешті поспели зорные яблоки. Як ты кажешь, зорные яблоки? Так, менавіта так яны і называюцца, зорные яблоки. Цікаво. І як же яны выглядаюць? Яны вельмі падобныя на зямныя, толькі растуць не на зялёных дрэвах, а на сярэбраных. А самі яны не зялёныя, не жоўтыя, не чырвоныя. Таксама сярэбраныя? Не, самі яблыкі залатыя. Ой, напэўна, гэта так прыгожа. Вельмі прыгожа. І паспяваюць яны не тады, калі на іх свеціць наша цёплае сонейка. А калі ж яны паспяваюць? Уначы, калі на іх свеціць 2 нашы месяцы. Ой, цудоўныя яблыкі на вашай планеце. А якія яны на смак? А вось зараз я прапаную табе іх паспытаць. Яны такія салодкія, саладзейшыя нават за цукеркі. Так што нясі талерку і... Ой, ведаеш, Аленочка, дзякуй, але я не магу зараз частавацца тваімі яблычкамі. Чаму гэта? А таму што я яшчэ не павячэрала, і салодкае мне зараз есці нельга. Ну ты даеш, Яночка. А чаму ты дагэтуль не павячэрала? Да таму што дзень у мяне сёння такі, калі нічога, ой, не атрымліваецца. Нічога не разумею. А пры чым тут дзень? А пры тым, ой, я на занятках сёння дрэнна адказала, хаця, здаецца, учора ўсё вывучыла. Такое здараецца. А потым я амаль што звалілася ў лужыну і заляпала сваю любімую прыгожую куртачку. І такое бывае. Нічога страшнага. Ага, нічога страшнага. А потым я прыйшла дадому і збіралася перакусіць. Пачала даставаць сваю любімую прыгожую талерачку, а яна выслізнула з маіх лапак. І што, разбілася? Не, на шчасце, проста пакацілася па падлозе. Але я ўсё зразумела. І што ты зразумела? Што сёння не мой дзень. Я чула такі выраз. А што ён азначае? Што сёння мне лепш нічога не рабіць, бо ўсё роўна нічога не атрымаецца. Так што, Еленачка, дзякуй, але яблычкамі тваімі я частавацца не буду. А што будзеш рабіць? Ой, можа, спаць адпраўлюся. Думаю, гэта будзе самае бяспечнае, што я магу зрабіць сёння. А заўтра пачнецца новы дзень. Можа, ён будзе больш удалым для мяне. Да глупства ты нейкія гаворыш. Зараз я ўсё зраблю сама. Прынясу талерку і будзем частавацца. Толькі спачатку звару табе кашу. Ой, здаецца, Эліна не вельмі верыць у тое, што дні бываюць няўдалыя. А вы як думаеце, сябры? Яночка, я нічога не разумею. Твоя талерка стаіць на стале, а ў ёй цёпленькая і смачная кашка. Ідзі хутенька есці. Ой, моя талерка з кашы на стале? Ой, гэта нейкі цуд. Я ж дакладна памятаю, што талерка засталася на падлозе. Я яе і падымаць не стала, каб не разбіць. Яночка, а ты ідзеш? Каша стыне. Ой, пайду пагляджу. Ой, пачакайце хвілінчку, сябры. Прывітанне, сябры! Грмаў! Зараз Яночка з'есць кашу са сваёй любімай талерачкі і упэўніцца, што яе звычайны дзень. Проста я пачула, як яна скардзіцца, і вырашыла выпраўляць становішча, бо ў дзяцей ды ў дарослых не павінна быць няўдалых дней. Ой, нешта я загаварылася, а мне ж трэба яшчэ прывесці ў парадак куртачку Яны. Ой, якая смачная каша, да яшчэ і на маёй любімай талерачцы. Еленачка, а гэта дакладна не ты зрабіла? Я касмічная дзяўчынка, не чараўніца. І я б не паспела зварыць кашу. Гэта дакладна не я. Ой, значыцца, у нас у калыханцы нейкі добры чараўнік завёўся.
А у вас на планете бывают чаровники? Вядома бывають. Суди ж здараються, значить, це і чарівники існують. І один з їх, думаю, необачно поселився у колиханці. Добре було б з ним познайомитися. Коли моя версия правильная, моя курточка уже чистая. Ой, пойду проверю. Фух, поспела. О, салют, космічна дівчинка. Привітання, Рися. Ти так нечакано з'явилася, що навіть криху мені наполохала. А що ти поспела? Привезти у порядок курточку Яни. А, дик гэта ти той самий нябачний чарівник, який поселився у колиханці. Не, я не чаровница. Я просто добрая сяброка. И лечу, что ни у кого не повинно быть неудалых дён. Ой, Іліночка, моя курточка чистенькая. Ой, привітання, Рися. Добрый вечер, Яночка. Ой, сапраўды вечер добрый. А ведаеш, Рыся, у нас тут такое адбываецца. Я спачатку лічыла, што ў мяне сёння няўдалы дзень, а высветлілася, што ўсё, ой, наадварот. І Іліна прынесла касмічныя яблыкі. І, здаецца, у нас у колыханцы пасяліўся нябачны добры чараўнік. Ой, як цікаво. Ага. Яночка, давай ти криху пазней усё розкажеш Рисі, бо зараз час уключать цікавий зямний мультик діткам. Ой, цудоўная прапанова. Давайте глядеть. І ласуватися яблучками. Ой, Цікаві були мультики. і вельмі смачныя яблочки. Ой, які цудоўны сёння вечар атрымаўся. Рмаў, але зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Каб завтра був не менш цудоўны дзень. Успяшаемся ў ложачкі, дабранаш, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.